Іван Валанчус, горад Пружаны, дзяржаўная установа адукацыі, гімназія горада Пружаны, 8 клас. Верш Сергея Грахоўскага «Мама». Калі пушок прабіўся над губою, і ў сны прыйшло дзівочае імя, я ні аб чым не раюся з табою, матуля адзінокая мая. Мне сорамна здавалася часамі, сярод хлапцоў, цыбатых забіяк, назваць цябе, як у маленстве, мама, таму часцей не называў ніяк. А вечарамі, слова не сказаўшы, ішоў блукаць каля чужых варот і пазіраў, як у акенцы нашым мільгаў у лямпе да світання кнот. Не спала ты асеннімі начамі, хоць падала ад зморы галава, глядзела ў змрок вільготнымі вачамі, прывычная да гора ўдава. Ты прала кужаль, ты капала гліну, а ў час жніва зусім не чула новых. Ты гаварыла ласкава пра сына. Хай падрасце, няхай паспіць сынок. І зноў сама збіралася па дровы, а ў валасах гусцела сівізна. Хоць бы сказаў ён ласкавае слова, хоць бы як колісь мамаю назваў. Прайшлі гады, мы пасівелі самі, і, мабыць, крыўдна мне не аднаму, што гэта святое слова «мама» сказаць ужо няма каму.